Працэс пайшоў, амерыканцы едуць да Лукашэнкі. Каго вызваляць? Марына Адамович на волі і новыя рэпрэсіі ў Беларусі. Серада 18 сакавіка, 20 гадзіна, аб'ектыў. Я Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Прэм'ер-міністрка Літвы Інга Ругіяніне падзякавала спецпасланніку ЗША па Беларусі Джону Колу за намаганні па вызваленні беларускіх палітвязняў. Сёння Кол і Ругіяніне сустрэліся ў Вільні. Сярод іншага, яны абмеркавалі і гібрыдныя атакі рэжыму Лукашэнкі ў дачыненні да Літвы. З Вільні Кол збіраецца ехаць з візітам у Менск, уласна, на перамовы з дыктатарам. Ну а большае раскажа наша корэспандэнтка ў Вільні Глафіра Жук. Глафіра, вітаю і табе слова. Вітаю. Мы знаходзімся ў Вільні, куды сёння прыехаў Джон Кол, спецпасланнік ЗША ў Беларусі. Днямі ён збіраецца ў Менск на сустрэчу з Александром Лукашенко. Пасля апошняга візіта Кола ў снежні 25-го года былі вызваленыя з турмы, дэпартаваныя ва Ўкраіну і Літву 123 палітычных зняволеных. Тады ж ЗША пайшлі на частковае змягчэнне санкцый у дачыненні да рэжыма Лукашэнкі. У прыватнасці, санкцыі знялі з экспарту беларускіх калійных угнаенняў. У сваю чаргу Лукашенко пацвердзіў, што абмяркоўвае ЗША вызваленне палітвязняў, хоць адначасова заявіў, што ў Беларусе палітычных крымінальных артыкулаў нібыта няма. Палітычныя аглядальнікі мяркуюць, што гэтым разам колькасць вызваленых палітычных зняволеных можа быць у разы большая. Бо з кожным візітам Коула ў Менск лічба расла. Пра Джона Коула большасць беларусаў упершыню пачула летам 25-го. Тады ён у складзе амерыканскай дэлегацыі сустракаўся з Лукашэнкам. І з таго часу ён пабываў у Менску яшчэ двойчы. Пасля кожнага яго візіта за кратаў на волю выходзілі палітвязні. Мы будзем працягваць сачыць за яго візітам у Менск. Студыя. Глафіра, дзякую вялікі. З намі на відэасувязі з Вільні была Глафіра Жук, наша корэспандэнтка, уласна, у літоўскай сталіцы. Ну а я нагадаю, напярэдадні стала вядома пра чарговы акт ціску на сям'ю Міколы Статкевіча. Ягоная жонка Марына Адамович была затрыманая каля уласнага дома і дастаўленая ў ленінскае РУ з Менску. Жанчыну пратрымалі ў пастарунку 4,5 гадзіны. Характэрна, што затрыманне абышлося нагул без допыту. Спадарню Марыну папросту трымалі у ізаляцыі. Таму працягне Руслан Ігнатовіч. Гэта немагчыма расцаніць інакш, як элемент псіхалагічнага тэрору. Марыну Адамович затрымалі пасля таго, як яна ездзіла атрымаць прэстыжную міжнародную прэмію «Гома Гомені» ў Празе. Гэта ўзнагарода, якую штогод уручае чэшская арганізацыя «Чалавек у бядзе», стала прызнаннем мужнасці самого Міколы Статкевіча. На цырымоніі ўручэння прамаўляў старшыня Сенату Чэхіі. А ўжо сёння Мікола Статкевіч апублікаваў чарговы разгорнуты адказ на пытанне сваіх паплечнікаў, дзе акрэсліў свой актуальны статус. Палітык паведаміў, што пасля вызвалення яму не вярнулі пашпарт. Галоўны дакумент застаўся ў калоніі. Без пашпарта Статкевіч пазбаўлены доступу да медычнай дапамогі, што крытычна пасля перанесенага ў зняволенні інсульту. Ён не можа выехаць на абследаванне ці нават проста прыйсці ў звычайную паліклініку. З тэксту Статкевіча вынікае, што пры гэтым лукашэнкаўская дзяржава дэманструе цынічную выбіральнасць. Судовыя выканаўцы імгненна прызналі фізічнае існаванне палітыка без дакументаў, каб заявіць прэтэнзіі на палову ягонай пенсіі. Фактычна, чалавек застаецца па-за прававым полем у пытаннях абароны сваіх правоў, але робіцца аб'ектам дзіўных спагнанняў. Раньше мы давали рекомендации обжаловать такие действия, но в неправовом государстве, где закон не является приоритетом, бесполезно что-либо обжаловать. Пераходзячы да міжнароднага парадку дня, Статкевіч дае аналіз глобальных канфліктаў і войнаў. На фоне арышту венесуэльскага дыктатара Мадура і вайны Ізраілю і ЗША супраць іранскага рэжыму, палітык зноў акцэнтуе ўвагу на месцы Беларусі ў планах Крамля. Паводле Статкевіча, пасля няўдачаў ва ўкраіне значнасць так званага беларускага балкону для Масквы толькі ўзрастае. Статкевіч папярэджвае, Крэмль шукае новыя пункты прарыву на захад, каб праз, цытата, пераможную вайну захаваць унутраную ўладу і прымусіць Еўропу адмовіцца ад санкцыяў.
Паводле Міколы Статкевіча, калі ў Венесуэле сістэма Мадура трымалася на папулісцкім размеркаванні рэсурсаў, а ў Іране на рэлігіі і кульце смерці, то ў Беларусі рэжым не мае такой унутранай апоры. Адзіным падмуркам для Лукашэнкі ёсць падтрыманне Масквы. Завяршаючы свой аналіз, Мікалай Статкевіч робіць жорсткі прагноз пра лёс Ірану. Вельмі шкада, гэты мужны і таленавіты народ, але ў бліжэйшы час перспектываў для яго вызвалення я не бачу. Мо хіба толькі пад знешнім ціскам. Саслабелы рэжым пойдзе на пэўнае змягчэнне, але не цяпер. Што датычыць Беларусі, то Статкевіч падкрэслівае, залежнасць Менску і Масквы нельга разарваць намаганнямі іншых краінаў звонку. Наадварот, усе такія спробы прымусяць Крэмль яшчэ больш жорстка біцца за стратэгічны балкон. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Ну што ж, якія рэаліі гэткія і навіны, працягваем кронікі палітычнага тэрору ў Беларусі. У Слоніме мясцовага жыхара пераследуюць за падабайку 10гадовай даўніны пад публікацыяй у соцсетках. Дзе гэты чалавек цяпер і што яму пагражае, высвятляў Ян Федарович. Жыхара Слоніму кінулі за краты. Сілавікі заявілі, што знайшлі ў яго лайк на старонцы ў Аднакласніках, а да таго ж выявілі, што мужчына падпісаны на так званы экстрэмістскі контент. Мужчина в настоящее время является фигурантом уголовного дела. Проверочные мероприятия в отношении него продолжаются. Раней Сланімчук запісаў некалькі відэа, у якіх скардзіўся на ціск з боку следчых органаў. Найперш тыя звярнулі ўвагу на падабайку ў Аднакласніках, якая нібыта зневажае Лукашэнку. Са словаў мужчыны, нехта паставіў лайк з ягонага ноутбука яшчэ ў 2016 годзе. Начали трясти вот это все дело. Начали с меня, потом жену, в итоге детей начали тоже дергать уже в эту. И я им даже задал вопрос вот такой вот. Говорю, вот ребенок это лайкнул там у меня муж, да, ему было на тот момент там 5-6 лет там, да. Если он лайкнул, что ему теперь, ну. Так они мне сказали, он будет отвечать за это. Ему исполнится 20 или 18, совершеннолетний, и он и даже за это могут и посадить. 5 сакавіка жонку мужчыны без позвы выклікалі ў следчы камітэт. Яе дапытваў следчы з горадні, які не назваў свайго імя. Жанчыне пагражалі адабраць прыёмных дзяцей і звольніць з працы. Короче, довел он ее до истерики. Жена в слезах, плачет. Давление поднялось. Ей сейчас работать еще, людей возить в такси. Беспредел творится с Слонями. Ну и, наверное, не только с Слонями, он, наверное, везде такой. По всей Белоруссии. Чувствуют они себя героями в форме. Падчас праверкі ў жанчыны знайшлі падпіскі на рэсурсы, прызнаныя экстрэмісцкімі. Яе прыцягнулі да адміністратыўнай адказнасці і пасадзілі ў изалятар часовага ўтрымання. Там жа апынуўся ейны муж, які казаў пра жаданне напісаць скаргу на дзеянні следчых. Сілавікі ж цяпер публікуюць так званыя пакаяльныя відэа з мужчынам. Больше ничего сотрудники органов внутренних дел делать не имеют. Вот они копают там все глубже. Скоро, может быть, там, по примеру, например, шведа, будут судить за лайки и людей, уже находящихся на том свете. Вполне возможно. Пры гэтым міліцыянты не паведамляюць, за што менавіта супраць жыхара Слоніму завялі крымінальную справу і паводле якога артыкулу. Ян Федарович, Белсат. Рытарычнае, канешне, пытанне, дзе сумленне ў гэтых людзей, якія давалі прысягу служыць народу, а не ваяваць супраць яго. Тым часам інфармацыю пра затрыманага ў следчым ізалятары цяпер могуць даць выключна сваяку з пашпартам. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» гэтае абмежаванне, якое ўжо дзеяла ў магілёўскім і менскім следчых ізалятарах, распаўсюдзілася на ўсю краіну. Раней інфармацыю пра месцазнаходжанне арыштаванага ў часе апеляцыі, калі вырак яшчэ не набыў моцы, давалі любому, хто звярнуўся да дзяжурнага. Іншагароднія сваякі затрыманыя гэтак маглі папрасіць знаёмых даведацца, ці знаходзіцца яшчэ арыштаваны ў следчым ізалятары, ну альбо яго ўжо этапавалі ў калонію. Ну і стала вядома яшчэ пра адзін вырак па справе Гаюна. Гомельскі абласны суд у лютым асудзіў 31гадовага жыхара Рэчыцы Антона Казачэнку. Паводле сукамерніка палітвязня за нібыта садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці яму прызначылі
4 гады калоніі ўзмоцненага рэжыму. Вядома, што да затрымання Антон Казаченка працаваў на рэчыцкім метызным заводзе. Пасля выраку яго ўнеслі ў пералік асобаў, якія маюць дачыненне да экстрэмісцкай дзейнасці. Сёння стала вядома і пра 3 новыя экстрэмісцкія фармаванні, якія прызнаў КДБ. Гэта кінафестываль «Паўночнае ззянне», праваабарончая арганізацыя «Г'юман Канстанта», а таксама фонд «Спадчына Беларусі». Ну і увага, грамадскае абмеркаванне па лукашыстку. У Хойніках адбылася сустрэча з адмыслоўцамі беларускай арганізацыі ў справе абыходжання з радыеактыўнымі адкідамі. Тэма сустрэчы – будаванне ядравага могільніка. Вось толькі прызначылі сустрэчу на працоўны час. А мясцовая раёнка змясціла інфармацыю пра сустрэчу толькі на сваёй старонцы ў кантакце і без вынікаў размовы. Беларуская арганізацыя ў справе абыходжання з радыеактыўнымі адкідамі сцвярджае, што пункт захавання ядравых адкідаў абсталююць шматбар'ернай абаронай. Маўляў, усесветны досвед і нормы МАГАТЭ цалкам выключаюць уплыў на навакольнае асяроддзе, а таксама траплянне радыенуклідаў у зямлю ці ваду. Сярод плюсаў размяшчэння магільніку на тэрыторыі раёну назвалі новыя працоўныя месцы, інвестыцыі ды развіццё мясцовай інфраструктуры. Каментары мясцовых жыхароў, якія пераважна выказаліся супраць такога суседства, раённая газета выдаліла і закрыла пасля інфармацыі пра сустрэчу ў выданні «Флагшток». Ну вось наконт таго, наколькі гэта файна жыць каля радыеактыўных адкідаў, вельмі просты тэст спадарства. Можна прапанаваць самім чыноўнікам, якія прымаюць такія рашэнні для іншых грамадзянаў Беларусі, самім пасяліцца вакол гэтага магільніку. Захочуць, сапраўды там жыць добра. Не захочуць, а што такое? Тым часам пераходзім далей. Працаўнікоў беларускага металургічнага заводу камандыруюць для часовай працы на Менскі аўтамабільны завод. Інфармацыю пра гэтыя ракіроўкі выданню «Люстэрка» пацвердзілі ў адміністрацыі БМЗ. Там не хаваюць, што гэткім чынам намагаюцца развязаць кадравыя праблемы аўтазаводу і даць працу людзям з БМЗ, дзе ўжо не першы год, дарэчы, назіраюцца праблемы з рэалізацыяй прадукцыі. Пра тое, што з прамысловасцю ўсё дрэнна, не хавае нават Міністэрства эканомікі. Але пры гэтым у сваім скрушным дакладзе чыноўнікі ўсё адно знаходзяць падставу для радасці. Якую, распавядзе Антон Бяздольны. Міністэрства эканомікі заявіла, што ў падзенні больш чым на адсотак валавага ўнутранага прадукту ў першыя 2 месяцы гэтага года вінаватая прамысловасць. Паводле Белстату, гэтая галіна эканомікі ў студзені-лютым правалілася амаль на 4%. У мінулым месяцы яна страціла 0,3% пункта. Аднак большую частку свайго прэс-рэлізу Міністэрства эканомікі прысвяціла пазітыўным тэндэнцыям і сканцэнтравалася на 3 галінах, якія паказалі рост. У плюсе на пачатку 2026-га былі інфармацыя і сувязь, транспарт і сельская гаспадарка. Іх Мінэканомікі назвала драйверамі. Прамысловасць фармуе каля 40% ВУП. Тым больш перапрацоўчая прамысловасць якраз фармуе парадка 30% ад усёй прамысловасці. І калі вытворчасць падае амаль на 5%, гэта вельмі істотны удар, які вельмі цяжка кампенсаваць ростам іншых сектароў. Так, сельская гаспадарка апынулася ў плюсе дзякуючы павелічэнню вытворчасці мяса птушкі, росту пагалоўя свіняў і буйной рагатай жывёлы. Транспарт падрос дзякуючы павелічэнню пасажыраабароту адразу на 11%. Паводле міністэрства дапамагло гэтаму адкрыццё новых авіямаршрутаў. Рэкардсмен валавога ўнутранага прадукту сёлета інфармацыя і сувязь, якая расла дзякуючы IT-сферы. На яе станоўча паўплывалі замовы на айчынны софт. Пра поспехі парку высокіх тэхналогіяў у мінулым годзе яго кіраўніца Ганна Рабава яшчэ ў лютым рассказывала на сустрэчы з назіральнай радай ПВТ. Темп роста 112% экспорта. Мы перешагнули 2 миллиарда. У нас увеличилась численность как компаний, так и резидентов. Паводле Мінэканомікі ўсе тыя ж IT і транспарт заставаліся драйверамі для росту экспарту і на пачатку гэтага года. Агулам ён павялічыўся амаль на 15%, у асноўным дзякуючы паслугам. Іх прадалі за мяжу на 30% больш. Галоўным кірункам сталі краіны далёкай дугі, Лацінская Амерыка ды Цэнтральная, Усходняя і Паўднёвая Азія.
Калі мы гаворым, што экспарт у гэтай краіны павялічваўся ў 1,5 разы ці на 18%, гэта насамрэч ідзе размова пра некалькі мільёнаў долараў, а не пра мільярды. І таму эфект для эканомікі зусім маленькі. Адметна, што Мінэканомікі не згадвае пра сельскагаспадарчы экспарт. Тым часам міністр сельскай гаспадаркі і харчавання Юрый Горлаў справаздачыўся сёння Лукашэнку пра поспехі на пачатку года. Мы продаем нашу продукцию в 117 стран мира. И сегодня надо сказать, что мы на достигнутом не останавливаемся, мы расширяем наши позиции. Вот только за январь месяц текущего года можно сказать, что мы продали нашей продукции на сумму, вот если пересчитать в процентном отношении, к январю прошлого года на 121% роста. 17 лютага на вялікай нарадзе з урадам Лукашенка і абураўся падзеннем валавога ўнутранага прадукту ды экспарту і патрабаваў выправіць сітуацыю. Антон Бяздольны, Белсат. Ну і давайте яшчэ зірнем, чым жыў сёння свет па-за межамі Беларусі. Дзясяткі школаў і садочкаў па ўсёй Польшчы эвакуявалі сваіх дзяцей пасля атрымання імэйлаў пра закладзеныя бомбы. Пагрозы аказаліся фальшывымі. Тым часам Ізраіль ліквідаваў міністра выведкі Ірану Ісмаіла Хатыба. Пра гэта заявіў Ісраэль Кац, міністр абароны Ізраілю. Хатыб кантраляваў правядзенне сакрэтных аперацыяў па ўсім свеце, а таксама адыграў вялікую ролю ў здушэнні студзеньскіх антыўрадавых пратэстаў. Паводле часопіса «Тайм», тады ўлады расстралялі болей за 30 000 іранцаў. Уначы Іран абстраляў Ізраіль, у тым ліку з выкарыстаннем касетных боегаловак, забароненых адмысловай міжнароднай канвенцыяй. У выніку удараў 2 чалавекі загінулі ў горадзе Рамадган. Усяго з пачатку вайны колькасць загінулых у Ізраілі дасягнула 14. Выбухі і перахопы іранскіх дронаў таксама фіксуюць у Дубаі, Катары, Кувейце, Іраку, Бахрэйне і Саудаўскай Аравіі. Ізраіль у сваю чаргу працягвае вайну на 2 франты. Адначасова ён атакуе фінансаваную Іранам тэрарыстычную арганізацыю Хізбала, што базуецца у Ліване. Мясцовае Мінздароўе паведамляе, што загінула каля 900 чалавек. Колькі з іх цывільных не ўдакладняецца. Паводле іранскіх уладаў, ад пачатку вайны ў краіне загінулі як найменей 1348 мірных жыхароў, але незалежна спраўдзіць гэтыя звесткі немагчыма. На фоне блакады паставак нафты на Кубу працягваюцца перамовы камуністычных уладаў вострава і ЗША у асобе дзяржсакратара Марка Рубіё. Прэзідэнт США Дональд Трамп у апошнія тыдні ўзмацніў рыторыку датычна гэтай краіны, заяўляючы, што чакае гонару забраць востраў у нейкай форме і што Амерыка неўзабаве нешта зробіць з Кубай. Дастаткова сказаць, што эмбарга звязана з палітычнымі зменамі на востраве. Эмбарга замацавана ў законе, але галоўнае ў тым, што іхная эканоміка не працуе. У іх вялікія праблемы, і людзі, якія знаходзяцца пры ўладзе, не ведаюць, як гэта выправіць. Таму ім трэба прызначыць новых людзей ва ўладу. Паліўны крызіс на Кубе пачаўся пасля захопу сіламі ЗША Нікаляса Мадура. Менавіта Венесуэла пастаўляла каля паловы патрэбнай востраву нафты. Гэтымі днямі нястача паліва прывяла да поўнага блэкауту. На 29 гадзін без электрычнасці засталося ўсё 10-мільённае насельніцтва Кубы. А ў Маскве ад пачатку сакавіка адбываецца маштабнае адключэнне мабільнага інтэрнэту. Паводле ўладаў для супрацьдзеяння украінскім дронам. Перабоі з інтэрнэтам здараюцца ў розных рэгіёнах Расіі з траўня 2025-га, але раней яны амаль не закраналі сталіцу. Цяпер масквічы вяртаюцца да гатоўкі, таксама расце попыт на рацыі, пейджеры, стацыянарныя тэлефоны, папяровыя мапы. Пацярпелі і бізнесы, кур'ерскія службы, таксі, каршэрынг і рознічны гандаль. Адна з магчымых прычынаў блакаванняў паводле BBC – тэставанне так званага белага спісу дабранадзейных сайтаў, дасяжных нават падчас абмежаванняў. Голливудскому актору і рэжысёру Шону Пену ва ўкраіне ўручылі статуэтку ў форме Оскара. Яна зробленая з часткі вагона, пашкоджанага падчас расійскай атакі. Справа ў тым, што Шон Пен днямі атрымаў Оскара за лепшую мужчынскую ролю другога плану ў фільме «Адна бітва за другой», але прапусціў цырымонію ў Лос-Анджелесе, каб паехаць у Кіеў. Актор наведваў Украіну ўжо некалькі разоў, а таксама зняў дакументальны фільм пра расійскае ўварванне. Марыя Сысой, Белсат. Ну что ж, в объективе на сегодня все. Более новин в наших социальных сетках и на сторонце belsat.eu. Ну а информационный вечер протягивается. Отчувайте, господарство, электризуется атмосфера в нашей студии.
Ну, бо студыю Белсат сёння правядзем мы з яе сённяшнім гаспадаром Алесем Залевскім. Вітаю, шановное гаспадарства. Сёння мы паговорым пра чаканне ад візіту спецпасланніка США Джона Коула ў новых геапалітычных рэаліях. Ці будзе новы раунд перамоваў з Лукашэнкам, ці магчымае вызваленне палітвязняў? Ну і другая тэма. Унутраныя войскі Беларусі атрымліваюць усё больш паўнамоцтваў і зброі, ад дронаў да бронетэхнікі. Ці з'яўляецца ў Лукашэнкі свая уласная сілавая вертыкаль, а можа не ў яго, а ў Масквы? Ну што ж, пра гэта давайце і паговорым, у тым ліку з вашай дапамогай. Вітаем, шановне гаспадарства, жыве эфір, студыі Белсат, Алесь Залевскі, Валера Руселік. Ще раз вас вітаем. Як ты па-гаспадарску, па-гаспадарску ты... Нічога сабе. Добра, тады аддам адразу Алесю слова, толькі ускочу з нашай стрым-апытанкай гаспадарства. Сёння, уласна, пытаемся, навошта Карпянкову столькі зброі? Вось, ну, вот, і там і агнемёт, і все на свеце. БТР. Так, вот навошта ему? Ёсць варыянты, ну, воевать с террористами, ну, прынамсі, так афіцыйна заяўляецца. Ёсць варыянт, што, ну, воевать с беларусамі, як паказвае практыка беларуская. Таксама ёсць варыянт, уласна, воевать супраць Лукашэнкі, Алесь тут празрыста намякаў на, магчыма, у інтарэсах Крамля хто-нибудь з'явіцца узброены ў Беларусі. Ну, і варыянт, дарэчы, даволі папулярны, якая розніца, калі ласка, галасуйце. Так, цікава, дарэчы, чаму ён такі папулярны. У любым выпадку мы падвядзем вынікі апытання, і у нас будзе адмысловы спікер пад гэтую тэму, таму тым цікавей паглядзець на тое, як вы прагаласавалі. Мы ж да нашай першай тэмы. Спецпасланнік Дональда Трампа па Беларусі Джон Коул, як і чакалася, ужо прыбыў у Вільню. Там ён сустрэўся з прэм'ер-міністрам Літвы Інгай Ругінене, і ключавымі тэмамі сталі вызваленне беларускіх палітвязняў і бяспека ў рэгіёне. Ну і Літва зноўку падкрэсліла, рэпрэсіі ў Беларусі павінны быць спыненыя, а ўсе палітычныя зняволеныя вызваленыя. Адначасова гаворка вялася і пра гібрыднае дзеянне Менску ад міграцыі да ціску на бізнес. Ну і далей галоўная інтрыга, ці накіруецца, уласна, Коул у Менск. Гэта можа адбыцца ўжо сёння ўвечары альбо заўтра. Актуальны раунд перамоваў паміж ЗША і Лукашэнкам адбываецца ў іншай геапалітычнай рэчаіснасці. ЗША ўзмацняюць ціск на хаўруснікаў Менску і Масквы ў Венесуэле, Іране і Кубе. Пры гэтым Крэмль вуснамі розных афіцыйных спікераў публічна папярэдзіў улады Беларусі, што захаду не адарваць Беларусі ад Расіі. У гэтай сітуацыі для Лукашэнкі любыя саступкі рызыка выглядаць слабым. Але і ігнараваць Вашынгтон ён таксама не можа. Кажуць эксперты, ці адбудзецца візіт у Менск, і калі так, ці варта чакаць новых вызваленняў, ці гэта будзе толькі чарговы раунд зацягнутых перамоваў. У тэме гэта нам дапаможа разабрацца палітолог Павел Усаў, які ўжо з намі знаходзіцца на відэасувязі. Вечар добры вам, спадар Павел. Добрый вечар. Добрый вечар. Пачнем ад першага, што кідаецца ў вочы. Па-першае, была парушана ранейшая механіка такіх перамоваў, такіх сустрэчаў у Джона Коула і Лукашэнкі. Цяпер напярэдадні сустрэчы, мы так спадзяемся, так думаем, што напярэдадні сустрэчы, што яна адбудзецца літаральна заўтра, Коул публічна абмеркаваў павестку фактычна з уладамі Літвы. Мы не выключаем, мы толькі можам здагадвацца, але не выключаем таксама, што і з прадстаўнікамі офіса Святланы Ціханаўскай. Якім чынам, вось, пра што гэта можа сведчыць, так, у цэлым у гэтых перамовах, на вашу думку, якія мы можам зрабіць высновы? Ну і што нам кажа гэта ў цэлым пра, можа, нешта змянілася, так, раз тут механіка змянілася, і, адпаведна, можа, стаўленне ЗША да гэтай праблематыкі, да Лукашэнкі змянілася. Як вы лічыце? Конечно, все поменялось. Перш за все, геополитичный фон змяніўся, і в контексте сённяшніх ці заўтрашніх перамоваў, калі яны адбудуцца і не будуць перанесены, для Лукашенка вельмі важна не быць у слабой пазіцыі, бо якраз такі зараз, калі, напрыклад, яшчэ у 2025 годзе, калі Лукашенко згадзіўся выпусціць даволі значных палітычных зняволеных, Бабарыку, Тихановского,
Калеснікаву. І гэта не выглядала як саступка, гэта не выглядала як слабасць, гэта выглядала як гандаль. За што Лукашенко атрымаў пэўныя дывідэнты, зняццё санкцый супраць Белавіі і Беларусь-Калія, але ў палітычным аспекце, у аспекце сваёй пазіцыі вобразу Лукашенко не выглядаў слабы. Зараз відавочна будзе для уладаў абраць такую стратэгію паводзінаў, якая б не паказвала, што альбо вызваленне вязняў, альбо нейкія там іншыя саступкі сталіся вынікам страху Лукашенка перад тым ці вынікам таго, што зрабілі Злучаныя Штаты Амерыкі ў Венесуэлі і зрабілі ў Іраку. То бок, што все гэтыя саступкі вынік таго, што Лукашенко напужаны, што ён не хацеў бы паўтарыць сцэнару, які адбыўся ў Венесуэле, так ці інакш на гэтую тэму будзе шмат спекуляцый абавязкова, калі будуць вызваленыя ў шэраг там некалькі соцень палітычных вязняў, то абавязкова большасць медыяў напіша, што Лукашенко баіцца, таму пайшоў на саступкі. Гэтая рэакцыя і гэтыя ўражанні для яго значна больш небяспечныя. Бо сапраўды будзе азначаць тое, што Лукашенко не адчувае сябе пэўным, што ён не ён гаспадар сітуацыі і гаспадар тых працэсаў, якія зараз адбываюцца. Бо раней нават размовы, нават гэтая камунікацыя, яна адбывалася на роўных, а зараз ЗША актыўна прадэманстравалі сваю сілу, сваю вагу, што яны не цырымоняцца з тымі палітыкамі, якія запісаныя ў ворагі. Ці гэта Іран, цэлая краіна, ці гэта Венесуэла з Мадурам. І што ў гэтай сітуацыі будзе рабіць Лукашенко, тым больш, што ўжо Кол абрысаваў канцэпт гэта вызвалення палітычных вязняў амаль усіх. Раней было заяўлена пра тое, што будзе дасягнута дамова пра тое, што вызваліць 1000 чалавек, што зменіцца сітуацыя на лепшая на межах, перастануць лятаць і дроны, і зонды. Ну і тое, што зменшыцца ціск і рэпрэсіі ў Беларусі. Любыя саступкі такога ўзроўню, такога кшталту абсалютна для Лукашенка зараз непрымальна. Ён будзе спрабаваць знайсці аптымальны для сябе варыянт, магчыма, зацягнуць перамовы, магчыма, скажем так, будзе чакаць, што першыя саступкі ці крокі насустрач павінны зрабіць Злучаныя Штаты Амерыкі, напрыклад, вяртанне амбасадара ў Менск, толькі амерыканскага, і толькі пасля гэтага пайсці на чарговае вызваленне. Як ён будзе выбудоўваць сваю стратэгію, шчыра кажучы, мне самому цікава, але ён можа апынуцца ў невыгаднай для сябе сітуацыі, тым больш, што ягонае атачэнне, любыя такія праявы непэўненасці можа акрэсліваць як унутраную слабасць, тым больш, што гэтае атачэнне яно асабліва вайсковае, вы ўжо узгадалі і Карпянкова за мілітарызацыяй ўнутраных войскаў, яно скіраванае на працяг тэрора, яно скіраванае на развіццё адносінаў, перш за ўсё, стратэгічных і вайскова-палітычных з Расіяй і выступае супраць якога-кольвек там кампраміса ці злагоджання сітуацыі ўнутры Беларусі. Павел, ну вось наконт страхаў, вось гэты згаданы страх Лукашэнкі паўтарыць лёс Мадуры, хаця не вельмі зразумела, ну Беларусь нема столькі нафты. Ці можна тут гаварыць таксама і пра страх Лукашэнкі страціць сваю актуальнасць, якраз на тле вось гэтай дэманстрацыі штатамі сваёй сілы і з Венесуэлай, і цяпер вось у Трампа свая ўласная вайна ёсць у Іране, і ну можа яму цяпер будзе і не толькі не да Украіны, там хай самі разбіраюцца, але і адпаведна і не да Лукашэнкі. Ці ёсць такі страх у Лукашэнкі, што можа не трапіць, не паспець у гэты апошні вагон?
Гэта спадзяванне на тое, што Трамп ён зацягнуўся ў гэтую вайну і што зараз Беларусь і палітычныя вязні, хаця палітычныя вязні ніколі не былі прыярытэтам для адміністрацыі ЗША. Пра гэта Кіт Келах сказаў, што размовы з Лукашенко гэта частка вялікай размовы з Пуцінам і што, магчыма, праз Беларусь удасца таксама знайсці іншыя падыходы, хаця ў іх прамыя былі падыходы на Ушакова і на Дмітріева, там непасрэдна размовы вяліся, але ўсё ж такі таксама было заявлена, што гэта частка вялікай гульні з Расіяй. Зараз так, адна праблема ў тым, што магчыма Трамп будзе заняты праблемай Ірана, тым больш, што вайна зацягваецца, але з іншага боку Трампу таксама патрэбны нейкія візуальныя перамогі і вызваленне вялікай колькасці палітычных вязняў – гэта кампенсацыя, палітычная кампенсацыя, іміджавая і інфармацыйная, ідэалагічная, не паспяховай, пакуль безвыніковай аперацыі ў сэнсе такім стратэгічным і глобальным, перамены рэжыма ў Іране, тым больш, што ўжо ёсць і страты вайскоўцаў амерыканскіх. І вось маніпуляцыя, спекуляцыя на тэму таго, што мы вось ўсё ж такі я паспяховы, я вось вызвалю 1000 чалавек, ну няхай нават не 1000, а 500, што ідуць перамовы, і тут ёсць поспех. І можа быць, дзеля таго, каб дасягнуць гэтага выніку, ціск на Лукашенка можа павялічыцца. І тады, як ён будзе сябе захоўваць у гэтай сітуацыі, ён можа проста, канешне, не адменіць візіт Кола, ён адбудзецца, мне падаецца, але можа стацца так, што сам Лукашенка з ім не захоча сустракацца, каб усё ж такі паказаць, што ён не згодны з той палітыкай, якую вядуць ЗША. Не трэба забывацца, што Мадура быў лепшым другам, прабачце, сябрам, што Іран быў важным партнёрам вайскова-стратэгічным для Беларусі, і з Іранам звязвалі вялікія спадзяванні, у тым ліку пабудаванні дронаў. І сустракацца зараз з амерыканцамі, якія бамбяць Іран, а прапаганда ўвесь час галосіць пра тое, што амерыканцы сволачы, што яны тут хацяць падпарадкаваць увесь свет, а мы тут не здадзімся, канешне, будзе такі дысананс. Павел, вось у мяне і пытанне. Паглядзім, у якім фармаце. Вось у мяне і пытанне акурат пра у тым ліку палітыку ЗША, бо вы пішаце сёння ў сваім пасце, вось анансуючы гэтую магчымай перамовы, так, Джона Кола і Лукашенка, што новая рэальнасць гэтая прыйшла, і фактычна мы бачым, што перад Кол сустрэўся ў Вільні, так, правёў эту сустрэчу, это таксама можна ўспрымаць як ціск на Лукашэнку перад гэтай сустрэчы, бо цяпер вся ўвага скіравана акурат на заўтра і на магчымыя вынікі сустрэчы. Але як у выніку вось этой змены палітыкі з боку ЗША самі перамовы з Лукашэнкам памяняліся? Ці вы бы кажаце, што з пазіцыі сілы цяпер ЗША дзейнічаюць? Якім, можа, яны і цяпер плануюць дзейнічаць з пазіцыі сілы датычна Лукашэнкі, так, і таму сёння зрабілі гэты анонс, так, у Вільні, публічны з прэм'ер-міністркай гэтай краіны. На вашу думку, сама Амерыка гатовая пайсці на такія больш, такое жорсткае вядзенне, скажем так, дыалогу, улічваючы апошнія падзеі з Лукашэнкам? Можа пайсці. Гэта знову невядома, якую выкліча рэакцыю. Я думаю, што судзячы, гледзячы на тое, як адбываецца працэс у той жа Кубе, так, дзе ЗША рэалізуюць той же самы падыход адхілення ад улады камуністычных кіраўнікоў, канешне, рэсурсаў і магчымасцяў рэалізаваць такі падыход у Беларусі у ЗША няма, бо гэта канфрантацыя з Расіяй непасрэдная, але ўсё ж такі задэклараваць такую пазіцыю, тое, што умоўна было зроблена Коулам, яны могуць. Менавіта сыходзячы з таго, Александр Григорович, паглядзі, што мы зрабілі ў Венесуэле, паглядзі, што мы там на Кубе зараз робім, таму і Іран, ён ад нас далёка даволі. Таму давайте прытрымлівацца вось гэтай ідэі вялікай здзелкі, мы вам там нешта
злагодзім, але вы выпускаеце палітычных вязняў. То бок, не думаю, што тут будуць нейкія ультыматумы, як гэта ставілася і перад Іранам, і перад Венесуэлай, але такі больш, скажем, жорсткая дыпламатычная мова магчыма будзе выкарыстоўвацца ў размовах. Але паглядзім, не хацелася б спекуляваць на гэтую тэму. Першае, што ясна, што Лукашенко будзе рабіць усё, каб захаваць сваю пазіцыю гаспадара гэтых перамоў, што ён не здаецца, што ён не саступае. А США будуць рабіць усё магчымае, каб дасягнуць максімальнага выніку, каб Трамп мог гэта прадэманстраваць як поспех ягонай знешняй палітыкі. Таму тут можна будзе назіраць пэўны канфлікт, можна будзе назіраць пэўнае сутыкненне і канфрантацыю, але яшчэ раз падкрэслю, ведаючы псіхалогію Лукашенка, ведаючы ягонае стаўленне да ціску, а тут яшчэ не трэба забываць і пачатак расследавання міжнароднага крымінальнага трыбуналу, так, гэта таксама падлівае масла алею ў агонь, што вось Лукашенко пайшоў на саступкі, бо баіцца. Таму, каб не прадэманстраваць слабасць, ён можа размаўляць зусім іншай мовай. Гэта неаднакратна ўжо адбывалася. Дзякуй вялікі. Павел Усаў, палітолог, быў з намі на відэасувязі. Дзякуй вялікі, што знайшлі час для нас. Ведаю, што спяшаецеся акурат на лекцыю. Мы абмяркоўвалі чаканні і магчымыя вынікі, магчыма, завтрашніх перамоваў. Паміж Коўлам і Лукашэнкам. Так. На наступнай тэмы унутраныя войскі Беларусі ўсё менш нагадваюць класічную сілавую структуру і ўсё больш універсальнае войска. Ну і там камандзір Мікалай Карпянкоў заяўляе, што толькі за мінулы год сапёры абяшкодзілі каля 520 беспілотнікаў. Пры гэтым унутраныя войскі не толькі займаюцца разміноўваннем, але і ствараюць уласныя цэнтры дронаў, узмацняюць абарону БелАЭС і нават удзельнічаюць у сельскагаспадарчых работах. Ну так, это калі цікавостак, але так насамрэч адначасова структуры Карпянкова атрымліваюць цяжкое ўзбраенне і займелі ўласныя вайсковыя часткі. Фармальна гэта адказ на новыя пагрозы. Але фактычна ўзнікае пытанне, ці не фармуецца ў Беларусі асобная сілавая вертыкаль, чыя функцыі выходзяць па-за межы звыклых для ўнутраных войскаў. І як на гэта глядзяць іншыя сілавыя структуры і сам Лукашенка. Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета па бяспецы і абароне, ужо з намі на відэасувязі. Вечар добры вам, спадар Вадзім. Добрый вечар. Добрый вечар. Так, ну вось мы бачым гэтыя БТРы, агнемёты, дроны, уласныя дронавыя цэнтры, дзве вайсковыя часткі. Ну, пад якія, вы, вот як вайсковы чалавек, пад якія задачы структура можа мець такога кшталту ўзбраення? Гэта ўжо падобна на ўзбраенне лёгкай пехоты, гледзячы па номенклатуры, дзе ёсць і важкая тэхніка, і агнемёты, яны рыхтуюцца да гарадскіх баёў. Зразумела, што такія сілы, яны не могуць супрацьстаяць класічнай рэгулярнай арміі, але менавіта для того, каб кантраляваць внутренний порядок, внутреннюю бяспеку, ахоўваць стратэгічна важныя аб'екты, браць пад кантроль кварталы ці блакаваць будынкі, гэтыя сілы знадабяцца для рэжыма. Тое, што іх узначальвае спадар Карпянкоў, сведчыць пра тое, што гэтыя аддзелы ствараюцца па прынцыпу лаяльнасці да рэжыму. Хутчэй за ўсё там праходзяць даволі трывалую проверку люди, якіх туды вербуюць фактычна. І мы можем казаць, што да, ствараецца в пэўным сэнсе такая прэтарыянская гвардія для спакою дыктатара. Вадим, послухайте, мы нічога падобнага не чуем про тое, каб у нас узброеныя сілы Беларусі вось гэтак развіваліся, узмацняліся, стваралі нейкія дадатковыя цэнтры баявыя ва ўсіх абласцях і там раёнах краіны. А Карпянкоў на гэтым тле выглядае, я не ведаю, як адзіны, хто ўвогуле развіваецца
у матэрыяльна-тэхнічным плане. І вось мы задаем пытанне нашим гледачам, навошта Карпенкову столькі зброі. І некалькі варыянтаў. Вось тое, што афіцыйна гавораць ваяваць з тэрарыстамі. Ёсць самы папулярны адказ, гэта ваяваць з беларусамі. Ёсць яшчэ варыянт, чамусьці ён, я здзіўляюся сам, чамусьці набраў найменш, гэта ваяваць супраць Лукашэнкі. Ну і яшчэ абыякавыя да гэта пытання. Гледачы, вы б як адказалі на гэта пытанне? Навошта столькі зброі? Сапраўды, як лічаць нашы гледачы, это для вайны з беларусамі? Альбо, як на пачатку нашага выдання, напрыклад, Алесь Залеўскі намякаў, мой калега, пра тое, што а можа Карпенкоў нейкі момант перабуецца ў крамлёўскія боты і пойдзе ўжо ваяваць супраць Лукашэнкі? Які варыянт больш рэалістычны для вас? Я мяркую, што дыктатар улічвае магчымасці яго асабістай здрады, таму гаспадар Карпенкоў нейкім чынам там давёў сваю абсалютную лаяльнасць, прынаймні там найбольшую лаяльнасць сярод іншых канкурентаў. Мы все памятаем ягоныя кадры з дубінай 20-го году, калі ён там шчыраваў, там асабіста разбіваў вокны менскіх кавярнян і ганяў дэманстрантаў. Яны рыхтуюцца, безумоўна, найперш для вайны з уласным народам. Досвед 20-го году паказаў, што сілы МУС былі на мяжы. Некаторыя гарады пад пэўны час, можна сказаць, бралі з-пад кантроль дэманстрантаў. Напрыклад, як Гародня, ці Бярэсце, ці Пінск. Мы бачым, што яны перакідалі сілы з аднаго горада в іншых, большасць з іх была сцягнута в сталіцу. І яны зрабілі выснову, што зараз трэба такія прэтарыянскія аддзелы стварыць в кожным абласным горадзе, каб на выпадак таких маштабных, паўтора таких маштабных пратэстаў яны маглі спадзявацца на, ну, скажем, такі стрыжань, які будзе забяспечваць устойлівасць рэжыму. Ёсць еще один аспект, что внутренние войски с таким узброением, они могут выступать другим эшелоном в подтримку регулярной армии. Принаймні, они могут контролировать тыловые районы. Они могут брать под охрану склады, стратегичные районы, певные базы. И в этом плане мы можем сказать, что это такие шматфункциональные отделы ствараются ими. Ну, вот фактично, ці гэта не ёсць падобная вось арганізацыя, як мы просто цяпер акурат Іран на слыху, і мы все это бачым, бо цяпер там на слыху таму, што США і Ізраіль фактычна вайну там вядуць, а яшчэ перад Новым годам там пачаліся масавыя пратэсты, ну і тут вось лічба, што 32 000 магло загінуць іменно пратэстоўцаў в Іране, так, ад рук менавіта вось таких организаций, як Басіч, так, як вось это фактично, я не іраніст, так, але вось организация, которая і з'яўляецца таким оборонай, так, вось гэтага основнага режима, так. Ці вот не ёсць это фактично такое стварэнне некай асобнай арганізацыі менавіта вайсковай, так, которая і будзе дбаць менавіта толькі вось пра сохраннасць этого режима, так, каб все было ціха, спакойна, і калі што вось такія пратэсты, так можна было вось аж такую суму 32 000 чалавек, вот можете сабе уявіць, вот загінулі, да. Ну там фактично люди вот расстрельвалі. Ці можна такую паралель правесці? Ці это еще не наш выпадак? Мы бачым, што рэжым пасля падзення кожнага з сваіх сяброў дыктатараў, ён робіць пэўныя высновы. Вот нагадаю, калі быў зрынуты лівійскі дыктатар Муар Каддафі, Лукашенко заклапоціўся стварэннямі аддзелаў тэрытарыяльнай абароны. І, як я ўжо сказаў, досвед 20-го года іх навучыў пэўным рэчам. На самой справе яны вельмі спалоханы тым, што адбылось в Венесуэле і зараз адбываецца в Іране. Асабліва, калі вельмі кароткі тэрміны рознымі спосабамі абезгалоўваецца кіраўніцтва краіны. І зусім недавно была проведена боевая проверка, раптоўная боевая проверка беларускай арміі. Там были призывы великие, некоторые части доукомплектовались до 100%, чего, ну, например, крыніцы, кажут, такого еще сейчас на Беларуси не бачили. Все эти факты кажут про то, что режим спалоханы гэтымі падзеямі. Не забываем, что в регионе трывае война паміж Россией и Украиной, якая фактично была падтрымана Лукашенко. И пакуль мы не бачым
гарызонтаў сканчэння гэтай вайны і як оно далей павернецца спіраль эскалацыі. Таму яны рыхтуюцца з улікам і досведу украінска-расійскай вайны. То давайте тады да іншай фактуры, бо сёння шмат Карпянкоў нагаварыў дзяржаўным прапагандыстам. У тым ліку ён нагаварыў пра тое, што ажно 520 дронаў было размінавана ў Беларусі за мінулы год, то бок яны нейкім чынам даляцелі ў Беларусь, упалі. Так? Ну і кожны трэці з гэтых дронаў быў, паводле Карпянкова, баявым. Гэта вы давяраеце, гэта можна давяраць гэтай лічбы? 520 дронаў, тое, што яны так лятаюць у нашым небе, ці гэта Карпянкоў сказаў, каб апраўдаць сваё існаванне? Уласна кажучы, па Украіне амаль кожны дзень выкарыстоўваюцца шонайменей десяткі дронаў, а часцяком іх бываюць сотні. Буквально гэтай ночі была атака дронаў-ракетная. І справа тым, што за гады выкарыстання дронаў супраць Украіны з боку Расіі фіксавались сотні выпадкаў пралётаў гэтых дронаў праз Беларусь. Таму цалкам магчыма, што гаворка ідзе пра дроны, якія залецелі на Беларусь і былі там па розных прычынах, як кажуць, лакацыйна згублены. Але спадар Карпянков там не ўдакладняў, можа быць, яны бяруць свае ўласныя дроны, мінуюць, размінуюць, снаряжаюць баявой часткай, скажем так, в плане такой комплекснай трэніроўкі. Тут ёсць свае нюансы. Ну там сапраўды не вельмі зразумела, тому што 520 размінавалі, з іх толькі траціна баявыя, а 2/3 разміноўвалі тады што там, калі яны не баявыя. Сапраўды ёсць пытаннічкі. Між тым ёсць яшчэ такая адна версія, што Лукашенко хоча не толькі такую пратарыянскую гвардыю сабе, але і свой аналаг Вагнера. Ён так ужо аблізваў і Прыгожына, і ягоных гэтых прыгожанцаў, хацеў, каб яны і трэніравалі беларускіх вайскоўцаў. Ну і таксама ведаем, што Лукашенко таксама ж мае свае мутныя справы і ў Афрыцы, і на Блізкім Усходзе. Ці гэтая версія мае права на існаванне? Разумеется, специфика ведения боевых деяний в Африке, она все ж таки найбольш пасуе, может быть, под силы специальных операций, под спецназ. Тут потребна особливая подрыхтовка, доступ до логистичных баз, падтрымка в краинах дислокации, засяродження сил и сродков. Мы такое не можем зараз, таки сукупный анализ, он не показывает на то, что у режима найперш стоит задача про контроль и захование особистої влади. Чтобы проводить еще такими силами операции в Африке, я не думаю, что они для этого рыхтуются. Тому что, власне кажучи, там и зараз потрошки починают вытеснять группировки россиян, ту самую остатки группировки Вагнер, и у них, глядячи на калі суадносім ресурсы Российской Федерации и режиму, безумовно, там шматкроць яны превозаходзяць, але тым не менш супраць сил, якія супраць іх дзейнічаюць в Африке, яны не могут эффективно, скажем, супрацьстаяць. Тому, я думаю, наперш гэтыя силы рыхтуюцца для забеспечения стабильности режима всередине Беларуси. Вадим, давайте тады вернемся до вашей ремарки наконт того, что огнеметы у прыватнасці гэта такое ўзбраенне, которое прыдатна найперш для гарадскіх баёў. І такое пытанне да вас, яшчэ з гісторыі нашага асабістага з вами знаёмства яшчэ па краі такой арганізацыі. Вось гарадская партызанка, адпаведна, і будзе нейкі бок, который супрацьстаіць вось гэтым карпянкоўцам. Наколькі гэта рэальны сцэнар у Беларусі? В умовах такой жорсткай диктатуры, як у нас в Беларуси, мне зараз складана прогнозовать, что будут повторы таких масштабных протестов, как были в 2020 году. Принаймні мы бачим ситуацию в Иране, коли еще там месяц-два назад были велизарные протесты, які охопили всю Украину, но в умовах, коли почались боевые деяния, там зараз выставлены блокпосты кругом, и
забіты фактычна тысячи грамадзян Ірану, протестаў нема. Говорит про тое, што гэта цяжкое ўзбраенне, якое зараз назапашвае Карпенков, будзе выкарыстана супраць мирного насельніцтва, но в прынцыпе мы можем гэта прыпусціць, калі умоўна у іх не хопіць уласна паліцейскіх сілаў для того, каб задушыць мяркуемыя пратэсты. Найбольш мне падаецца, што яны рыхтуюцца да дзеянняў супраць, ну скажем так, людзей, якія настроены больш рашуча, людзей хаця бы са стрэлковай зброяй. И менавіта вот для этого в умовах городского боя и патрэбна такая номенклатура ўзбраення. А як, да, зараз, спадар Вадзім, ну, Карпянкоў узлятае фактычна апошнія гады, так? Ну, і мы тут уже абмяркоўвалі, што атрымлівае вось найноўшае гэтае віды ўзбраення. Міністэрства абароны пры гэтым в мінусе. Бюджэт закладзены там мінус 3, по-моему, процента, менш, чым летась. Ці гэта не народзіць у атачэнні Лукашэнкі, так? Нейкія напружванні, так, як сілавікі, як тыя ж самыя вайскоўцы, так, будуць ставіцца да Карпянкова. Ну, і я працягваю вось эту лінію, ці у той час X некі, так? Бо вот калі абезгалоўліваць, напрыклад, умоўна кажучы, наш рэжым, так, ці сваім ходам, сваім станам здароўя, так, Александр Лукашенко адыдзе ад улады, ну то фактычна мы маем вось сілу такую вайсковую, которая будзе трымаць пад кантролем, так, пэўным сітуацыю. Ці тут Карпянкова недастатковая, тут павінна быць большая кааліцыя сілавікоў? Режимы, подобные на белорусские, они заўсёды імкнуцца трымацца на балансе. Так? На балансе, допускаючи такую конкуренцию паміж рознымі силовыми ведомствами. Гэта ім патрэбна і для уласнай страховки, і для стрымулівання. Там, ну вот вы казали, что магчыма той же Карпенков можа заняць прамаскоўскую позицию, ці антилукашенковскую позицию. То, что есть конкуренция, то, что армия финансуется по фактично остатковому принципу, и армейские офицеры, яны просто, мягко кажучи, недолюбливают этих откормленных псов режима, на яких ідзе найбольш сучасное узброение, и у них больше заробки и больше, скажем, привилеев по относно до армейских офицеров. Это факт. Ну, наогул в силовом асяроддзі внутренние войски, асабліва тыя, хто, напрыклад, ахоўвае зоны, гэта найбольш такая грэбуемая частка сярод силовых структур. Гэта люди, якія просто на іерархії силовиков стоят на самой низшей преступцы. Але режим робит ставку на их, потому что, еще раз скажу, Карпенков особисто и люди, яких он зараз подбирає, яны просто засведчили свою асаблівую лояльность и жорсткость в процессе подавления протестов. Ну і засведчана, як ми вже ведаем ад юрыстаў у так этой позве Міжнародны крымінальны суд. Таксама там імя Карпенкова гучыць часта. Вадзім, яшчэ одно караценькае апошняе пытанне. Паслухайце, калі Лукашенко, ну, хай праз Карпянкова нейк кантралюе вось гэтыя там сілавыя структуры, узброівае для сябе. Аднак у адрозненне, напрыклад, ад прабеларускіх, незалежніцкіх, спартова-ваенных арганізацыяў, абсолютно свабодна ў Беларусі дзейнічаюць розныя прарасійскія, рускамірскія арганізацыі, розныя казакі, пры церквах і так далей. Наколькі режим Лукашэнкі кантралюе гэты працэс, альбо гэта па-за іх сферай увагі знаходіцца? Я мяркую, што гэтыя арганізацыі, яны інфільтраваны агентамі режима, яны кантралююць, скажем так, сітуацыю всередине гэтых калективаў. Я заўважу, што частка из іх, яны далучыліся да расійска-украінскай вайны, частка из іх праз ратацыі праходзіць украінскі фронт. Мы ведаем інфармацыю, што загінула ўжо больш за 5 сотен, і гэта лічба імкліва расце. Я маю на увазе беларусаў, якія ваявалі на баку Расійскай Федэрацыі. Наколькі мне вот памяць не подводит, то у нас за часы афганской войны при Советском Союзе загинуло
800 з нечым чалавек. Так вось гэтая лічба, яна ўжо наздаганяе тую 11-гадовую афганскую вайну. Ну так, безумоўна, мы разумеем, што яны зачыняюць вочы на тых людзей, якія, скажем так, якія з'яўляюцца носьбітамі ідзеі рускага свету, якія спачуваюць СВО і самі наўпрост там удзельнічаюць. Таму што мы бачым нават па гэтых шевронах Вагнера, якімі яны любяць красавацца, сілавыя структуры в Беларусі ці плакатах, якія развешаны ў іхных кабінетах. Гэта режимом в певной мере контролюется, але допускается такая флёра в бок Российской Федерации. Так, ну і Карпянкоў зрэшты сёння і сказаў, што нашы аператары дронаў неаднаразова выязджалі на вучэнні і стажыроўкі ў Расійскую Федэрацыю. Так. Дзякуй вялікі вам за размову. Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета па бяспецы і абароне, быў з намі на відэасувязі. Абмяркоўвалі мы апошняе ўзбраенне намесніка міністра ўнутраных справаў Мікалая Карпянкова, менавіта ягоных атрадаў у найноўшую зброю дроны, БТР і нават вагнемёты. Ну а цяпер наша традыцыйная рубрыка «Жыццё рэгіёнаў», якую мы робім у супрацы з выданнем БГ Медыа. Ну і пачынаем ад самай папулярнай, бадай што дарогі жыцця Беларусі. На трасе М1 пад Дзяржынскам усталявалі новую сістэму бяспекі з лазерным апавяшчэннем. Чырвоныя і, натуральна, зялёныя, канешне ж, прамяні, накіраваныя ў неба і, паводле задумы ДАІ, павінны дапамагчы кіроўцам не заснуць за стэрном. Ну як там заснеш, калі там чырвонае, зялёнае, вот это вот перад вачыма. Лазеры ўключаюцца кожную ноч з 23 гадзіны вечара да 5 раніцы. Яшчэ адзін такі комплекс неўзабаве з'явіцца каля пасёлку Прывольны. Аднак у соцсетках новаўвядзенне ўжо выклікала бурную рэакцыю. У ДАІ тлумачыць, што зыркія светлавыя сігналы дапамагаюць утрымліваць увагу кіроўцаў і павінны знізіць колькасць начных аварый. Аднак многія аўтамабілісты лічаць інакш. Іх бянтэджыць не толькі сам фармат светлавога шоу, але і выбар колераў. Чырвоныя і зялёныя асацыююцца са светлафорамі, могуць збіваць з панталыку. Ну і ў соцсетках карыстальнікі жартуюць, што траса цяпер больш нагадвае дыскатэку і задаюцца пытаннем, наколькі такія захады адпавядаюць правілам дарожнага руху. Крытыкі адзначаюць, куды важней было б палепшыць стан дарог, прыбраць яміны і абнавіць разметку. А ведаеш, Алеся, мне яшчэ падумалася, вось недавно ж Лукашенко загадваў, каб святло паўсюль падключаць, то хіба адзіны варыянт, каб гэтыя ліхтары ў цімры гарэлі, каб адзін чырвоны, адзін зялёны, адзін чырвоны, адзін зялёны. Абсурд. У Магілёве ідзем. У Магілёве ў соцсетках зноў абмяркоўваюць стан медыцыны. Нагодай стаў пост мясцовага жыхара, які расказаў аб праблемах галіны, ад недахопу спецыялістаў да стану абсталявання. Там аўтар публікацыі сцвярджае, сістэма аховы здароўя ў рэгіёне мае патрэбу ў сур'ёзных зменах. Праблемы ён бачыць амаль ува ўсім, ад аснашчэння медычных установаў да наяўнасці лекаў і кадраў, асабліва ў малых гарадах і сельскай мясцовасці. Але самае галоўнае не сказалі, што пост, публікацыя гэта з'явілася на сайце вячэрняга Магілёва. І таму, уласна, і быў выкліканы, вось мы паказваем гэтую цытату. У якасці прыкладу аўтар прыводзіць выпадак, калі ў паліклініцы не аказалася нават базавых сродкаў. Медыкі шукалі іх па ўсім аддзяленні. Асобнае пытанне — стан машын хуткай дапамогі. Аўтамабілі часам састарэлыя. Адной з ключавых праблемаў называюць недахоп лекараў. Ну і праз гэта пацыенты з раёнаў вымушаныя звяртацца ў буйныя гарады, дзе нагрузка на спецыялістаў расце, скаргі на чэргі, на закрыццё аддзяленняў і на складанасці з запісам да лекараў гучаць і ў іншых рэгіёнах. Ну а ў горадні, нашай цудоўнай роднай горадні, каля новага замка пад пластом асфальту нечакана выявілі брукаванку. Знаходка адразу выклікала абмеркаванне ў сацыяльных сетках. Там адныя прапаноўваюць захаваць яе як частку гісторыі, іншыя сумнеюцца ў яе каштоўнасці. Брук адкрыўся падчас добраўпарадкавання тэрыторыі. Стары асфальт знялі, каб пакласці новы. Пад ім аказалася дарога, выкладзеная каменем, у тым ліку ўздоўж замкавага фасаду з боку Нёмана. Аднак, як высветлілася, знаходка не вельмі старажытная. Паводле спецыялістаў, брукаванка адносіцца да 1950-х гадоў. Яе паклалі, калі замак перабудоўвалі пад абкам камуністычнай партыі.
Пры гэтым пакрыццё аказалася ў дрэнным стане, таму большую частку бруку плануеце дэмантаваць, пакінуўшы толькі асобныя фрагменты. Так, на гэтым ужо ставім кропку ў нашым выданні. Адна хвіліна засталася, хацелася падвесці вынікі галасаванкі. Я толькі працытую шпаркага вожыка ў нашым чаце трансляцыі, што ён прагаласаваў за якая розніца, бо гэта аднолькава кепска, калі дзеля беларусаў супраць каго будзе ваяваць карпянкоўцы. Дык вось у чым разгадка дакладней гэтай дзіўнай лічбы ў 18%. Але дзякуй вялікі вам, спадарства, і за галасаванне, і за ўвагу, за падабайкі, за каментары, нагул за тое, што застаецеся разам з намі. І заставайцеся, Валера, не зробіш ты, я зраблю за цябе, бо ты гаспадар. Я тут гаспадар студыі, але ўжо неўзабаве. Літаральна праз паўгадзіны, калі вы глядзіце нас у YouTube, то варта проста пасля этой трансляцыі перайсці на нашым канале на іншую трансляцыю з Чалы. Дарэчы, вядоўца Валера Руселік, пра што будзеце? Пра ўсё на свеце, ну а цяпер для вас працавалі і я, Валер Руселік, і, уласна, гаспадар студыі сённяшні, Алесь Залеўскі. Да сустрэчы.